пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі. Пахвалёны Езус Христос, шановныя нашы радыёслухачы і ютуб-гледачы. У эфіры праграма «Манаства на Беларусі», а гэта значыць, што працягваем вас знаёміць з багацтвам касцёла, вось менавіта ў выглядзе манаскіх сямей, манаскіх супольнасцей. І сёння нашым госцем у нашай перадачы будзе ксёндз Александр Сапель, прадстаўнік манаскай сям'і сальватрыянаў. Хвала Христу. Хвала навекі, вітаю ўсіх слухачоў, гледачоў. Ксёндз Александр, ну вось сальватрыяне гэта так як бы мала вядома ў Беларусі, але пастараемся зрабіць усё, каб былі больш вядомы. І можа вось першае пытанне такое, на вашу думку, чаму вось касцёл патрабаваў менавіта такога закона сальватрыянскага, як бы у якіх гістарычных момантах, вось гістарычным моменце зарадзіўся гэты закон? Вельмі добрае пытанне, бо можна сказаць, што крыху гісторыя заснавання ці гістарычны партрэт, можна сказаць, тагачаснага касцёла крыху адпавядае і сучаснай Беларусі, бо наш заснавальнік, отец Францішак Марыя ад крыжа Ярдан, Ян Баптыста, у свецкім жыцці, будучы звыклым хлопцам, бачучы з небагатай сям'і, павінен быў таксама вельмі хутка працаваць пасля школы, і быў маляром, стаў маляром, і вандруючы па Нямецчыне апынуўся ў часе культуркамфу, калі Отто фон Бісмарк пачаў пад прыкрыццем акультуравання Нямецчыны ці прывядзення да культуры людзей змагацца і падціскаць пад сябе каталікоў, бо памятаем, што гэта час 19 стагоддзя, час, калі паяўляецца толькі на сцэне пасля Прусіі, Германія, і ўся гэтая складанасць, і да каталікоў, будучы таксама ён можа і пратэстантам, да каталікоў не было такога вялікага даверу. Ну і таксама і гэтыя корні, можна сказаць, пратэстанцкія зрабілі сваё. Але тое, што пачала рабіць дзяржава, забараняць святароў высвячаць, ці нават за згодай толькі, ці ўвогуле праблема была таксама сужанстваў, што кожны павінен быў заключыць тое, што ёсць у нас сужанства перад дзяржавай, а тады, калі ўжо хацеў, хоць гэта ўжо не віталася вельмі добра у касцёле, каталіцкаму царкве, ідучы на парафію. І гэтая сітуацыя там, дзе, можна сказаць, ад людзей адбіралася Хрыста, прадлілася больш за 30 гадоў. І на той час малады святар, малады чалавек, у якога толькі зараджалася гэтае пакліканне, яго ідэі было яшчэ не да канца зразумелы для яго самого, як ён пазней напішыць, каб вярнуць Хрыста звыкламу чалавеку, вярнуць тое, што было гэтае багацце і рэлігійнае, і духоўнае, бо бязбож'е, нявер'е, якое пачало апаноўваць тую Германію, якой ён знаходзіўся, но таксама было такім маленькім жахам для гэтага маладога чалавека. І ў такой сітуацыі нараджаецца голас паклікання, ён становіцца ўсё мацней, і Ян Баптыста вырашае стаць святаром. Яшчэ гісторыя да заснавання, гісторыя ці час да заснавання ордэну вельмі доўгі, бо таксама пазней, калі ён закончыў і тэалогію, і ўжо дзесьці там таксама вывучаўся ў падпольную семінарыю, яго не маглі рукапалажыць ў святары яўна, а калі так, то ён не мог бы працаваць без згоды ўладаў, і таму пасля ў 30 гадоў ён атрымліваюць пасвячэнне святарскія, і было вырашана, што ён выедзець у Рым на вывучанне замежных моваў, бо меў вялікую здольнасць, каб гэты час можа яшчэ крыху адцягнуць
ці можа зменіцца таксама палітычныя настроі, тады яго біскуп меў такую надзею. А гісторыя крыху змянілася, гісторыя пасла ў іншым напрамку, і святар Францішак Ян Баптыста стаў Францішкам Марыі ад крыжа Ярданам, засноўваючы пазней таварыства боскага збаўцу, знанае як сальватарыяне. То бок сальватарыяне перакладаюцца як вось таварыства збаўцу. Societatis Divini Salvatoris, болей зразумела і знана ўжо як сальватарыяне. Ну, наколькі я так прачытала, тое, што ён не збіраўся спачатку вось менавіта закладваць гэта якую-небудзь новы закон, так это было вось менавіта ўжо так пасля, так сітуацыя, гісторыя так пашла, можа дзеянне Духа Святога ў гэтым. Ведаеце, што яго думка была настолькі новая, што яна была зрэалізована шмат дзесяцігоддзяў пазней, бо калі прыглядзецца на сам пачатак яго ідэі, то мы бачым у сённяшнім Opus Dei тую справу, тую ідэю, якую паявілася ў айца Францішка. Бо перш за ўсёды ён хацеў, канешне ж, заснаваць такія 3 колы, 3 ступені прыналежнасці да каталіцкага ці пазней апостальскага таварыства навучання. І навучаць, бо гэта была першая ідэя, каб даваць рэлігійную адукацыю, бо яе ўвогуле не было, была сцёрта і са школ, і ў публічным прасторы ўвогуле нічога не было. Таму першая ідэя гэта было таксама навучаць. І першыя ступені гэта былі бы сапраўды дыяцэзіяльныя святары ці асобы жанчыны законныя, якія бы хацелі гэтай ідэі дзяліцца з іннымі. Они б, канешне, бы прыналежалі да гэтай супольнасці бліжэй, таксама складывалі бы не абеты, а такія абяцанні, і супрацоўнічалі з гэтым з нашым заснавальнікам, але гэта бы змянялася, гэта была бы такая кадра, якая была бы звязана таксама і з літургіяй, і з культам, але з такім таксама момантам адукацыі. Другім такім колам ступеней было б прыналежнасць інтэлігенцыі, тыя, якія знаходзяцца на сваёй працы, там, дзе жывуць, гэта і мастакі, і навучыцелі, тыя, хто займаецца адукацыяй ці увогуле нават палітыкі, тыя, каму блізка ідэя рэалізацыі хрысціянства, каталіцтва ў штодзённым жыцці. Такая, можна сказаць, не прапаганда, а рэклама асвячэння. Это было, можа, больш слова, бо прапаганда сёння гучыць вельмі негатыўна. Асвячэнне. І апошняй ступені гэта былі тыя людзі, якія хацелі прынамсі час ад часу дзесьці там дапамагаць малітвай ці нейкімі такімі маленькім валанцёрствам гэтай вялікай справе ўжо бліжэй тых, хто знаходзіцца ў першай ступені. Але з-за таго, што гэта была візія настолькі новая, яшчэ не сучасная, бо тое, што пачало паяўляцца ў гісторыі, ведаем, гэтая кангрэгацыя, зграмадзэнне, гэта ўжо было нешта іншае, бо, з адной стороны, было знанае манаства кантэмпляцыйнае, якое было зачынена, у асноўным у манастырах, і пры манастырах трывала таксама жыццё рэлігійнае, а 19 век пачынае арганізацыя зусім іншага жыцця законнага. Паяўляюцца гэтыя спалучэнні манаства, кантэмпляцыйнага, але і чыннага, якія выходзяць. А тут была зусім іншая візія, і можа, на жаль, а можа і не, апостальская сталіца не магла згадзіцца на гэтыя 3 ўзроўні, якія прапаноўваў Францішак Ярдан, а дазволілі зацвердзіць гэты 3 ці першы ступень апошні святароў, братоў законных, якія бы складалі абяцанні, абеты і жылі ў манаскай супольнасці.
А вось па выніку, так, вось на сённяшні момант, якія асаблівасці харызмату вашага, як бы вось тое, што вы сказалі пра навучанне, асвячэнне, ці гэта сёння яшчэ актуальна, ці гэтым жывеце? І ўвогуле, вось, напрыклад, калі адкрыла вашу странічку вашай законнай сям'і, то, напрыклад, была здзіўлена, таму што там і Афрыка, і Азія так вельмі місійная, так? І можа вось увогуле так раскажыце, вось можа раскрасці менавіта багацце сваёй манаскай сям'і, вось менавіта з гэтага пункту гледжання харызмата. Может так. Видите, что с харизматом у нас такое слово, з яким змагаються, можна сказати, усе сальватаріяне, універсалізм, бо перадусім мы падкрэсліваем тое, што духоўна з'яўляемся ці яднаемся з нашым прататыпам Езусам Христом, і не можа быць нейкага такога агранічэння ў сродках, спосабах, каб дайсці да яго альбо каб паказаць яго іншым людзям. І таму усе спосабы, усе сродкі з'яўляюцца добрымі, каб данесці гэтую добрую навіну, што Езус Христос з'яўляецца адзіным збаўцам света і кожнага чалавека праз гэта. Таму і адукацыя, бо па сённяшні дзень праводзім школы, ці гэта будзе Нямецчына, ці таксама Бразілія, там, дзе сапраўды каталіцкія школы, якія знаходзяцца пад апекай сальватарыянаў. Конечно, крыху ўжо і форма змяняецца, і сам працэс адукацыі, бо уваходзіць это моцнае аддзяленне, але дзяржавы ад царквы ў розных, ведаем, што адбываецца ў Еўропе, ці не толькі, але ўвогуле адукацыя так, і адукацыя таксама у такой форме школьнай, таксама універсітэты, там але то хіба што, я думаю, большасць ці згромаджень законных, якія пачынаюць таксама праводзіць свае семінарыі, вучыць святароў, будучых святароў, упіраюцца ў тое, што патрэбна свая кадра, і таму высылаюць святароў, якія з большым ці меншым вынікам вядуць таксама такую, скажем, прафесарскую, інтэлектуальную, асветніцкую працу на гэтых учэннях. Як такавых універсітэтаў у нас няма. Проба заснавання, але таксама там праблемы, не будзем казаць, як і ўсюды, з дзяржавай. У Афрыцы, у Танзаніі, у Морогоро наш прадапошні генерал, які ўжо памёр, ён заснаваў ідэі яго самага пачатку, калі быў напраўлены ў місіі ў Танзанію, заснаваць семінарыю, міждыцыяльную семінарыю, каб святары, будучыя святары, афрыканцы між сабой таксама былі знаёмыя, абменьваліся гэтым знаёмствам, ці ўвогуле мыслі, каб гэта было таксама такой дапамогай, бо, як вядома, працы вельмі шмат, і нават такія знаёмства між іншымі згромаджэннямі законнымі яно дапамагае. І гэта ідэя сапраўды была зрэалізаваная нават пасля апошняй візіты ў Танзанію. Ён павёў другі як такую форму пацверджання, што гэта добрая справа, акцэптацыі, нават прызначыў нейкую такую маленькую суму на гэты цэль. І семінарія была зрэалізавана, у ёй вывучаліся святары, будучыя святары для Афрыкі з розных згромаджэнняў законных. Ведаю, што вельмі добрае супрацоўніцтва было і з капуцынамі, і з кармелітамі. Пазней адукацыя, маладыя людзі разумелі, што яна патрэбная, хтосьці пробаваў пайсці на тэалогію, каб толькі вывучыцца, не да канца хацеў быць святаром, і таму паявілася такая ідэя, каб з семінарыі зрабіць высшую школу, інстытут тэалогіі, на якой пазней паявілася, аддзелілася філасофія, трохі эканомікі,
не памятаю, ці права таксама. І у добры час, я кажу, гэта не так даўно, но мае веды, бо я з цяперашняй сітуацыі не ведаю пасля і пандэміі каранавірусу, і ўвогуле, што сталася. Гэта семінарыя была сапраўды перарадзілася ў універсітэт з лічбай каля, але гэта была заўсёды плюс-мінус, каля 5000 студэнтаў. І сапраўды вялікая справа. Таму адукацыя у такім сэнсе так, дзесьці там прыналежыць і належала да харызмату. Калісьці, размаўляючы з нашым віцэ-генералам, святаром з Амерыкі, ён заўважыў такую справу, што наш заснавальнік, ён быў высланы ў Рым, каб вывучаць замежныя мовы. Закончыў сваё вывучанне дыпломнай працай у, па-мойму, 8 еўрапейскіх мовах, і колькасць там гэтых моваў іншых старых. Да, ён сапраўды і дзённік, калі глядзім, то ён спісаны больш за 20 моваў, якія ці ведаў, разумеў, ці нават у гэтых еўрапейскіх мовах свабодна размаўляць. І сам пачаткі нашага заснавання, калі ён сам, гэта вялікая праца тады, бо цяпер сеў у самалёт, паляцеў, а тады гэта карабель ці цягнік, і трэба было ездзіць. І за яго часоў паявіліся місіі, дамы, першыя сальватаряне ў 18 дзяржавах, не толькі Еўропа, гэта і Амерыка, гэта і Азія, Афрыка яшчэ не. Місіі ў Індыі, гэта былі першыя запрапанаваныя нам праз сталіцу апостальскую. Вяртаючыся, заснавальнік ведаў шмат моваў, і гледзячы таксама на, што цікава, на нашае таварыства, амаль кожны сальватарянін ці раней, ці пазней валодае адной, другой, трэцяй мовай. І сапраўды, калі сустракаліся на гэтых групах практычных Formation Encounter у Рыме ці Капітула, ніколі не было праблемаў, што трэба было шмат тлумачаў, да? Бо кожны былі патрэбныя, канешне, каб гэта уніфіцыраваць, але кожны з кожным дзесьці там мог размаўляць. Нету у нас такой традыцыі, можа і на жаль, бо крыху дзесьці там і зайздрошчу салезіянцам, які амаль кожны дзесьці там вывучае італьянскую і знае італьянскую мову, што дазваляе камунікаваць з кожным у кожным, скажем так, краю свету. Таму, так, гэтая справа таксама паклікання, разасланняў, але харызмат, місіі яны былі ад самага пачатку у нас, бо апостальская сталіца было толькі 20 пар чалавек, я нават не адкажу зараз дакладна, і заснавальнік наш не адмовіў апостальскай сталіцы, прыняў гэтай місіі ў Асам у Індыі і пачаў высылаць туды першых святароў. І першая выправа закончылася вельмі цяжка, бо амаль усе памёрлі ад хваробы, які панавалі, бо не было яшчэ і прывівік. Ён дзесьці там не знаходжваецца, а высылаюць іншых, і гэтай місіі пачынаюць жыць вельмі моцна, бо першыя сальватаряне, гэта большасць нямецкіх сальватарянаў, і час пазней першай сусветнай вайны, другой, там, дзе мы таксама былі змушаныя пакінуць гэтай місіі, але з-за таго, адкуль паходзілі святары толькі. Перадалі іх у рукі салезіянцаў, і размаўляючы, пазней пішучы гісторыю нашых першых місій, салезяне падкрэсляюць, што як толькі яны прыйшлі, то у іх пачаліся вялікая колькасць пакліканняў, гэтае зерне там засеянае. Не было, нейкі час не было святароў, але пазней прыйшлі салезіяне і прынялі, і цяпер гэтая місія сапраўды, місія, можна сказаць, што хрысціянства
тых землях яно развіваецца, ўзрастае. І памятаюць, людзі памятаюць гэтых святароў, якія там пахаваныя. І яшчэ у сувязі з тым, што не закончыўся працэс беатыфікацыйны нашага заснавальніка, але ў чарзе ўжо ёсць тыя першыя святары, якія прыбылі на тэрыторыю і Індыі, і першыя святары, ці нават асоба другога генерала Панкрацыя Пфайфера, які вельмі шмат зрабіў для экспансіі, можна сказаць, нашага ордэна, нашага закону. Таму місіі так, і місіі ідзём туды, каб несці, там, дзе цяжка, там, дзе праблематычна, і заўсёды я меў, можна сказаць, і шчасце працаваць у Рыме падчас, калі генералам быў былы місіянер. Яго паклікалі з Танзаніі, ksiądz Andrzej Рубаньскі, паляк, былы місіянер, і таму ён паставіў як прыярытэт, бо быў на пачатку адказным за місіі, а пазней у кансульце генеральнай, а пазней яго выбралі на генерала. Ён паставіў як прыярытэт экспансію ордэна там, дзе гэта толькі магчыма. І можна сказаць, што чымсьці там прыпамінаў нават заснавальніка, бо не памятаю, калі трэба было прыехаць раніцай і забраць яго з аэрапарта, он перабіраў нейкія рэчы, адпісываў на почту, сабіраўся і праз некалькі гадзін далей ляцеў. Таму ў гэты час сапраўды пачалі развівацца пляцоўкі. А таксама канец 80-х, пачатак 90-х, это і посткамуністычныя дзяржавы, на якіх тэрыторыях таксама паявіліся салаватрыяне. Это і Расія, і Беларусь, і Украіна, і Чэхія, Славенія, Словакія. Можа, пакуль мы перайдзем да Беларусі, яшчэ такое пытанне. На сённяшні момант, так, у колькіх краінах свету вы працуеце больш-менш? Ой, калі мне не змяняе памяць, 33, але гэта можа змяняцца. А вось, напрыклад, калі б мы размаўлялі пра колькасць святароў? Колькасць святароў прыкладна каля паміж 1200-1400 святароў, такія звесткі. Усіх сальватарыянаў таксама не так шмат. Мы з'яўляемся такім ордэнам пасярэдзіне, бо ёсць і такія вялікія, як езуіты, салезіянцы, францішкане, пазней нашая полка, і пазней такія яшчэ меншы, там дзе да 100. У 3 ступенях, это і сёстры законныя, і святары, і светскі сальватарны, налічваецца афіцыйна 5000 чалавек. Багата. Але ведаеце, вось вы так расказваеце, мне такое ўражанне, што сальватарыяне гэта ўсё ж такі інтэлектуалы, так? Такі закон інтэлектуалаў, паліглотаў, як аказалася, што ўсё ж такі гэта вельмі істотная рэч, так? Як бы вельмі істотная якасць для тых, хто адчуваюць пакліканне сальватарыянскае. Ці гэта так? Ці гэта толькі такое ўражанне? Это такое ўражанне, бо, ведаеце, размаўляючы з рознымі святарамі, ці ўжо будучы будучы ў Рыме, можа так скажем, пасля 20-30 гадоў святарства, яны сапраўды кажуць, што тое, што атрымалі, хтосьці там гаварыў, што дзякуючы паглядзеў свет, хтосьці сапраўды адукацыю, гэта дзесьці там падчас навукі, падчас жыцця, падчас таго, што падглядалася іншых святароў, якія вучыліся, і не хацелася быць горшым ад іх, а таму гэта ўсё прыходзіла, бо пра сябе я магу сказаць, што сярэднюю школу, там з розных таксама прычынаў, не да канца звязаных, можа, і са здольнасцямі, бо гэты час яшчэ, калі былі і камуністы былыя на ўчителя, і не да канца разумелі патрэбу таго, што хтосьці не ідзець у пятніцу на дыскатэку, а ідзець у касцёл ці іншае. Я не магу сказаць, што быў нейкі там вялікім вучнем і закончыў залатой медалью школу, а такое жаданне вучыцца, развівацца, вывучаць замежныя мовы, яно прыйшло сапраўды ў кляштары.
ўжо ў семінарыі у семінарыі. Так настроена як бы фармацыя, так, сальватарыяніна будучага, так, што ў яго вось заражаецца прагненне пазнаваць і шукаць, так? Шмат навукі, ну што тут казаць, шмат навукі і сапраўды, бо я заканчваў семінарыю ў Польшчы, і там змянялася і рацыё студыёрум, і польскае, і наша унутранае сальватарыянскае, і гэтых сапраўды выкладаў станавілася ўсё больш і больш. І маючы кляштар, ну можна сказаць, па нашым меркам на такім хутары, там, дзе было сваё, тады яшчэ перад тым, як Польша ўвайшла ў Еўрасаюз, сваё гаспадарства вялікае, вельмі вялікае, бо гэта былі і жывёла, і сваёй каровы, быкі, і, ну, бо трэба таксама было забяспечыць і вялікая колькасць тых палёў, это заўсёды гэтае бульба, жнітво, і там гэта трэба было рабіць. І калі пачало гэта змяняцца, ты часы 2000-х, калі я быў у семінарыі, сапраўды шмат навукі пачало паяўляцца, бо калісьці яшчэ на першых гадах, ну, пасля абеда можна пайсці хто хацеў, але часам трэба было папрацаваць. А пазней ужо было так, што трэба было сядзець на лекцыях, і сапраўды этой вучобы. І цяпер зараз ведаю, што у семінарыі нашы хлопцы заўсёды наракаюць, это заўсёды маладзеж будуць наракаць на навуку. Яны вучацца, і ёсць і такія прафесара нашай святары легенды, калі прыходзіць іх час, нейкі ці святое пісанне, ці іншае, ці нават права кананічнае, то заўсёды жылося ад іх прыезду да іх прыезду. Трэба было напісаць, вывучыць, ці добра вызубрыць, каб гэта ўсё паздаваць. І таму такі акцэнт вельмі. Бо ведаеце, нашы старэйшыя святары заўсёды казалі, калі там была праблема на радзе педагагічнай, дапускаць гэтага хлопца да святарскіх пасведчанняў, ці далей трымаць яго ці не трымаць. І заўсёды як рэфрэн паўтараўся, і гэта не будзе таямніцай, старэйшыя святары заўсёды мовілі, набожнасць прайдзець, а глупота застанецца. Таму трэба больш акцэнт ставіць на тых, хто вучыцца. Ну і таму трэба было вучыцца. Ну, цікавая сістэма, але мне здаецца, што гэта сапраўды вельмі актуальна, таму што вось на сённяшні момант свет патрабуюць ведаў, так? Ты не проста скажаш, ну і веры і ўсё, так? Тут трэба абконтраляваць. Ведаеце, што, з адной стараны, так, патрабуе ведаў, якія ёсць у галаве, не з тэлефонам і дапаможнікам Google ці іншым. Што я бачу вельмі моцна па моладзі ці іншых асобаў, якія кажуць, а колькі вы ведаеце? Вельмі так часта такое здзіўленне. А адкуль у вас усё гэта? А насколькі вы гэта як шырока адукаваны? У мяне такое заўсёды пытанне, чаго вы гэтага не ведаеце, да? Бо, ну, так сапраўды, можа, але гэта тыя самыя студэнцкія гады, калі сядзіш, ну, можа так, у кляштары, дзесьці там на гэтай вёсцы, але ёсць таксама семінарыі там, дзе ў вялікіх гарадах. І вывучаеш, і ёсць такое зацікаўленне да таго, каб пазнаваць, каб далей вучыцца. Не, гэта таксама працэс. Пачынаеш, яно ідзе далей. І на сённяшні момант сапраўды вельмі часта бачыцца, што такое, ну, можа, агранічанае ў тым, што, ну, людзі ведаюць, што можна знайсці, запытацца дзесьці там у тэлефону, але такой веды. А калі няма ведаў, ці гэта будзе пра пана Бога, ці гэта будзе пра нашу такую рэчаіснасць, то мы не можам таксама кантэмпляваць, сазерцаць, успрымаць таго, што адбываецца. І таму нават гэтыя падзеі, якія адбываюцца ці ў дзяржаве, ці ў касцёле, мы іх не ўмеем нават дзесьці там асэнсаваць, успрымаць належным чынам, бо не хапае такіх элементарных ведаў. Калі няма ведаў, няма такой прагі да адукацыі, то і не будзе патрэбы таксама у
кантэмпляцыі сазерцання гэтай рэчаіснасці. Ну так, але гэта яшчэ як бы такі бок крытычнага гледжання на якую-небудзь сітуацыю, не? Вось гэта, ну, вельмі цікава. Слухайце, але можа ўсё ж такі вернемся ў Беларусь, так, вы ўжо сказалі, што канец 80-х сальватарыяне прыязджаюць у Беларусь. Раскажыце, як гэта было і хто быў гэты першы, як вось, якія былі першыя ксяндзы, якія прыехалі на гэту зямлю і дзе размясціліся вось першыя манастыры сальватарыянаў у Беларусі? О, справа ўвогуле цікавая, бо сапраўды, калі пасля упадку берлінскай сцяны было вырашана і ў нашым ордэне, я мяркую, што і ў іншых, адкрыцца на ўсход, і гэта і Еўропы, і далей Казахстан, можа, ўсе гэтыя Расія, сібірская часть Расіі. Святары шукалі святароў, бо трэба было ведаць і мову, хтосьці там, таму наш генерал дзесьці там вырашыў аддаць гэта пад эгіду польскай правінцыі сальватарыянаў, бо лічылася, меркавалася, што польская мова бліжэй да рускай, беларускай ці іншых. І сапраўды паявіліся святары, якія захацелі выехаць. Першым святаром, першым сальватарыянцам, які прыехаў на Беларусь, была постаць такая легендарная для польскай правінцыі, бо святар, рэктар вышэйшай духоўнай семінарыі нашай у Багне, праз яго шматгадовы таксама сам выкладчык. Ён рашыў усё гэта аставіць, і калі зрадзілася такая магчымасць паехаць на Беларусь на місіі, і вельмі шмат легендаў з яго прыездам, ад'ездам, але прыехаўшы ў 90-м году у Гродна, бо тады быў кардынал Свёнтак, яшчэ арцыбіскуп, яго накіраваў у Верхнядзвінск. І гэта была першая пляцоўка, бо гэтая частка Беларусі яшчэ не было вельмі абсаджаная. Верхнядзвінск. Пазней выйшла так, што ксёндз Францішак Кісель яго накіравалі ў Полацк, каб будаваць там і супольнасць, і касцёл, і трэба было кагосьці, хто бы прыняў Браслаў, пайшоў у Браслаў працаваць, бо это вельмі вялікая на той час парафія была з шмат лікімі вёсачкамі, ці, ну да, можна сказаць, вёсачкамі, якія прыязджалі. І сапраўды касцёл, ён не памяшчаў часам усіх людзей у нядзелю падчас нядзельнай святой імшы. Ксёндз Стэфан Прыкурат, першы сальватарыянін, ён згадзіўся, і ад гэтага часу, можна сказаць, распачынаецца такая праўдзівая гісторыя сальватарыянаў на Беларусі, бо год пазней прыязджае, далучаюць яго студэнт, таксама святар, ксёндз Лешак Вітвіцкі, якія былі, можна сказаць, такім зачаткам усяго, што сталася сальватарыянскім у Браславе. Таксама дзесьці там гляджу на гісторыю больш паклікання. Бо сапраўды літургічнае жыццё, і ўвогуле я памятаю тыя часы, калі ксёндз Лешак, малады святар, прыехаўшы на Яве на матацыклу з барадой вялікай, такая неардынарная асоба. Нас, такіх малодшых хлопцаў, міністрантаў, было каля 100-117 чалавек, памятаю такую лічбу, але гэта таксама не агранічвалася. І яны пачалі працаваць, пачалі перадусім таксама адбудоўваць святыні ў наваколіцах Таурбаны, Мёры і іншыя, там, дзе можна было заснаваць супольнасць, аддзяліць, каб людзям не трэба было так далёка ездзіць, нават паспавядацца. Памятаю 95-й год, калі ксёндз Стэфан Прыкурат, калі даведаўся, што так шмат людзей не прыступіла да сакраменту канфірмацыі, біжмавання, сарганізаваў. Памятаю, гэта было такое масавае. Мы былі ўсе вакол касцёла, ксёндз кардынал прыехаў удзяліць гэта сакрамент біжмавання. Было каля
паміж 500 а 1000 чалавек, якія ў той час прыступілі да гэтага сакраменту. Ну, просто такія толпы людзей. І што цікава, ад таго часу кожны год, хоць і рыхтуюцца малодшыя, заўсёды знаходзяцца старэйшыя, якія не маюць яшчэ гэтага сакраменту канфірмацыі. Таму так, такія часы 90-91 год, калі паяўляюцца першыя самалетарні, і доўгі час знаходзіцца у Браславе. Пачынаецца таксама такі час ужо больш адкрытых і граніц, і пачынаюць прыязджаць прыглядацца, бо Браслаў пачынаюць уваходзіць у такое месца, дзе сапраўды шмат людзей, літургічнае жыццё нейкае ёсць добрае, і таму семінарыя пачынае высылаць дыяканаў таксама на практыку, і дваіх-траіх, якія прыязджаюць, займаюцца і з моладдзю, і дапамагаюць таксама ксёндзу Стэфану, бо ён быў старэйшы. На жаль, ён шмат не папрацаваў, памёр у Браславе, і пазней быў пахаваны таксама ў Польшчы ксёндз Лешак Вітвіцкі, пазней прыязджаюць іншыя святары, ксёндз Станіслаў Мужыклот, які з'яўляецца кусташам санктуарыі ў Браславе, ксёндз Адам Вітвіцкі, працавалі таксама двух тадэушаў, якія прычыніліся таксама да будовы і Віцебскай катэдры, сучаснага касцёла Езуса Міласэрнага і парафіі Святога Духа у Віцебску, у якой я працую. І пачаліся таксама, пазней пачаліся пакліканні. Ужо бо можна сказаць, што мы прырвалі гэты такую, не злую дарогу, злую, калі хлопцы ішлі ў дыяцэзіяльную семінарію. Апошнім быў ксёндз Александр Мельчэня, а пазней ужо пачаліся тыя, хто пайшоў да сальватарыянаў. Можа, яшчэ такое пытанне, вось мне вельмі цікава, ці культ Маці Божай Браслаўскай гэта справа вось ужо сальватарыянаў, ці калі вы ўжо прыехалі туды, то ён ўжо быў вядомы, гэты абраз быў ўжо вядомы, і ці было гэта расшырэнне культу, альбо гэта ўсё ж такі прыняццё таго, што ўжо ёсць? Ну, гэта было расшырэнне, бо культ быў, бо каля абраза знаходзіліся таксама і так называемыя воты удзячнасці за нейкія аздараўленні ці вызваленне з алкагалізму, але вядома, што гэты час, які быў час і камунізму, Савецкая Рэспубліка не давала магчымасці нават такога пашырэння гэтага, таму ён быў дзесьці там крыху схаваны. І нават сам тытул «Валадаркі азёраў» ён паяўляецца таксама з падачы сальватарыянаў, ксёндза Лешака Вітвіцкага, які быў пры гэтым, і у якога зарадзілася таксама ідэя пачаць пашыраць гэты культ. А калі пачаліся такія таксама і пілігрымкі тых, хто быў, нарадзіўся, выехаў, жывець у іншых краінах, людзі пачалі вяртацца. І гэта было такім, можна сказаць, штуршком, каб пачаць прапагаваць культ Маці Божай, каралевы, владаркі азёраў, бо сапраўды Браслаў знаходзіцца на тэрыторыі ўвогуле Браслаўскага раёна больш за 100 азёр, таму гэта натуральна, што яна стала валадаркай азёраў. І сапраўды гэта ўсё пачало так больш развівацца. Таксама трэба сказаць праўду, што стварэнне праз папу святога Яна Паўла II дыяцэзіі Віцебскай і абранне за санктуарый Браслаў, гэта таксама паспрыяла. І пазней, 9 гадоў пасля ўстанаўлення дыяцэзіяльнага санктуарыя, адбылася каранацыя папскімі каронамі, таму гэта таксама і уклад і сальватарыянаў, але таксама і, можна сказаць, такога рашэння і папы рымскага, і тагачаснага біскапа Уладзіслава Бліна, першага віцебскай дыяцэзіі. Усё гэта слажылася на гэтую справу, але, ведаеце, усё гэта слажылася. Гэта так, з такой стараны мы фармальна глядзім, усё ж такі тое, што людзі моляцца, атрымліваюць ласкі, будучы тут ці там, памятаюць, гэта, наверное, такі большы момант, што пра яе, пра гэта месца, пра Маці Божую валадарку азёраў стала можна было расказваць, паявілася інтэрнэт-старонка да каранацыі. Усё іншае гэта
паспрыяла, я так думаю. Ну, а можа цяпер такое асабістае заўсёды гэта, скажем, такі пункт, так? Чаму сальватарыяне? Чаму сальватарыяне? Ведаеце, гэтае пытанне мне калісьці задаў маладому хлопцу мой дзядзя, ксёндз Міхал Сапель, які тут працаваў на Залатой Горцы ў парафіі Святого Роха. Бо так, калі мне было 15-16 гадоў, калі трэба было ездзіць рабіць у Дамініканак, тады 15 гадоў мне начаваў, каб зрабіць дакументы, бо мы выязджалі ў 2000 годзе на юбілей у Рым, трэба было тады, памятаю, візу ў Чэхію, там яшчэ куды-то, і да, у Дамініканак просто была такая база, там, дзе 15 гадоў прыязджаў, каб гэтыя дакументы рабіць, хадзіць па консульствах, посольствах. І сапраўды ён пытаўся, чаго не дыцэзіяльная семінарія, нават памятаю, што хіба што мы ездзілі ў Гродна, каб прыглядзець, паразмаўляць і з рэктарам, і з другой стороны Александр не Пасадскі, я зараз запамятаю яго прозвішча, езуіт з Польшчы, які таксама дзесьці там хацелі пераканаць, каб пайсці да езуітаў, але ведаеце, сальватаряны прыехалі ў Браслаў, это первая любоў, там, дзе чалавек узрастаў, і так нават калі паказваюць, можа штосьці лепшае, можа штосьці іншае, то і так гэта ўжо дзесьці там не лічыцца, бо можа і таксама ўзрост 15-16 гадоў, калі прыйшло гэтае рашэнне, такое цвёрдае рашэнне ўступіць да сальватарянаў, то ўжо не хацелася яго і змяняць, а нават дзесьці там браць пад увагу таго, што можна пайсці. Так, канешне, я прыглядаўся, размаўляў і са святарамі дыяцэзіяльнымі, бо заўсёды нашы святары, і сённяшні біскуп Олег Буткевіч, і нашыя тады тыя, хто быў маладыя хлопцы, вучыліся ў Гродні ў семінарыі, Александр Мельчэнне, і Марат Казлоўскі, Богданович Александр, яны прыязджалі, таксама гэта прыклад, але ўсё ж такі мацнейшы быў, наверна, постаць сальватарянаў у той час. І таму такое рашэнне яно было дзесьці там, было боязна, бо і замежнай мовай трэба было выехаць у Польшчу, і гэта вывучэнне новай мовы, якой ввогуле не ведаў, бо быццам бы нейкі там малітвы, зразумела, што святары таксама размаўлялі па крыху так на трасянцы, троха польскага, троха рускага, але ўсё гэтыя страхі былі, але хіба што мацнейшы голас паклікання аказаўся ад гэтых усіх страхаў. Колькі год вы ўжо у менавіта ў гэтай манаскай сям'і? Цяжкае пытанне. Калі лічыць ад 2001 года, калі злажыў першыя шлюбы манаскі, то ў гэтым годзе атрымліваецца 20 год будзе, як ужо жыццё законнае. 20 год у сальватарянаў. Я думаю, што такога жалю, вось менавіта прысвяціць сябе, вось менавіта гэтай сям'і, Богу ў гэтай сям'і, так не адчуваецца, так на мой слух. Не. Калі была б магчымасць выбраць, ці пайшла бы гэта дарога ўсё ж такі да сальватарянаў? Яшчэ раз, вось. Ведаеце, што калі была магчымасць выбраць, магчымасць было, можа не так, пераконвалі, вельмі шмат, у тым сэнсе, што калі давялося працаваць як дыякан, мяне выслалі на практыкі тут у Мінск, у мінскую катэдру на імя на свяцейшай Панны Марыі, то сапраўды дыцэзіяльныя святары, нават наш мітрапаліт на пенсіі, яны заўсёды прапаноўвалі, дзесьці там у жартах, дзесьці не, каб я астаўся, перайшоў у дыяцэзію, але гэтае рашэнне, яно ўсё ж такі, то, якое было выбрана першы раз, яно засталося, і неяк так, не было такога нават моманту, што трэба было паразважыць, падумаць пра тое, каб змяніць, адысці, ці не, такога не было. І сапраўды, калі трэба было б выбраць другі раз паміж іншымі сальватарянамі, то выбраў сальватарян, там ужо ўсё родное, ўсё знаеш, такое змяняць ужо нейкім там узросце, это цяжка.
Ксёндз Александр, хочацца падзякаваць за гэту размову. Я думаю, што яна была вельмі цікавай. Вось менавіта нават калі хтосьці ўсё ж такі не збіраецца да саліватарыяну, то ёсць вельмі прыгожыя такія якасці вось саліватарыянскага духу, якія на сённяшні момант, мне здаецца, будуць вельмі актуальныя для кожнага. Ну і хочацца пажадаць, каб вы разрасталіся. Вось, і каб сапраўды так саліватарыяне запаланялі Беларусь вось менавіта такім сваім прыгожым харызматам, як бы напаўняючы гэтую зямлю. Дзякуй за размову. Хвала Хрысту. Дзякуй вялікі, хвала навекі. Усяго добрага. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі.